Вітаю, шаноўнае спадарства! Гэта кіназнічка. У гэтым відэа вы даведаецеся, якія цікавыя фільмы ўжо паспелі выйсці ў гэтым годзе, а таксама якія нам яшчэ чакаць і чакаць. Большасць з іх, вядома, пакуль паглядзець можна толькі на мове арыгінала, але ёсць і парачка тых, што ўжо маюць беларускія субцітры ці нават агучку. Дзюна, частка другая. Нарэшце, пасля двухгадовага перапынку і яшчэ 4 месяцаў затрымкі з-за забастовак, другая частка Дзюны выйшла ў кінатэатрах і ў лічбавы рэліз. Доўгачаканы сіквел першага фільма сагі Дзюна ад Дэні Вільнёва завершыць гісторыю навукова-фантастычнага рамана Фрэнка Герберта 65-го года. У другой частцы працягваецца апавяданне пра Пола Атрейдеса, Тімаці Шаламе, і яго барацьбу за кантроль над пустыннай планетай Аракіс, дзе здабываецца вельмі каштоўная рэч – спайс. Пол працягвае свой шлях як лідар і месія для карэнных жыхароў планеты. У адрозненні ад кнігі, далейшыя падзеі пачынаюцца там жа, дзе скончыўся першы фільм. У кнізе ж паміж часткамі прайшло 2 гады. Сам Вільнёў пра фільм кажа, што другая частка яму падабаецца больш. Яна больш жывая і лепш дэманструе яго стаўленне да герояў. І рэжысёр і гледачы таксама адзначаюць, што гэтая стужка выдзяляецца напругай, дыяпазонам эмоцый і мае больш дынамічных эпічных экшн-сцэн. З беларускімі субцітрамі ўжо можна паглядзець у тэлеграм-канале. Вэрхал у галаве 2. Ужо паспеў выйсці і нават перагнаць па касе другую Дзюну мультфільм «Вэрхал у галаве 2». У іншым перакладзе вядомы як «Галаваломка». Гэта працяг гісторыі пра дзяўчынку Райлі. Яна становіцца падлеткам і цяпер нечакана для сябе адкрывае новыя эмоцыі – трывогу, нуду, сорам і зайздрасць. Кантраляваць эмоцыі, асабліва новыя, становіцца складаней. Хочацца быць як усе, падабацца іншым. Таму цяпер дзяўчынка нанова шукае сваю ідэнтычнасць. Мультфільм будзе карысны да прагляду не толькі для дзяцей, але і для ўсёй сям'і. Ёсць што абмеркаваць пасля прагляду. Вядома, сіквел стаў самым касавым фільмам года збольшага за дзіцячай мэтавай аўдыторыі. Але, тым не менш, гэта добры працяг першай часткі і важная стужка для прагляду падчас сталення, як для дзіцёнка, так і для бацькоў. Ф'юрыёса, шалёны Макс, сага. Яшчэ адна доўгачаканая эпічная стужка гэтага года – апакаліптычны прыквел да фільма «Шалёны Макс. Дарога лютасці». У ім мы бачым, як Ф'юрыёса стала той, кім стала, як згубіла свой дом і руку. Пачынаецца фільм з кадраў яшчэ маленькай дзяўчынкі ў зялёным месцы, якое з'яўляецца адзіным жывым і зялёным кавалачкам зямлі пасярод пустынь. І вядома, людзі, якія жывуць у пустэчы па іншых законах, хочуць знайсці гэтае месца для здабычы рэсурсаў. Ф'юрыёсе і яе сям'і даводзіцца рабіць усё, каб абараніць свой дом. Паводле слоў рэжысёра Джорджа Міллера, сцэнарый прыквела быў напісаны яшчэ да таго, як была знятая «Дарога лютасці» ў 15-м годзе. Гэта было зроблена для таго, каб палегчыць разуменне здымачнай камандай асобы Ф'юрыёсы і яе паходжання. Таксама для падрыхтоўкі здымак «Дарогі лютасці» была напісаная гісторыя самога Макса, дзе апісваецца год ягонага жыцця да падзей фільма. Рэжысёр заявіў, што ўжо мае планы на экранізацыю гэтай гісторыі пад працоўнай назвай «Пустэча». Ф'юрыёса, так жа як і фільм 15-го года, мае шмат эпічных экшн-сцэн, уражальных трукаў і крутых эфектаў. Таксама файны акцёрскі састаў. Аня Тэйлар-Джой у ролі дарослай Ф'юрыёсы, а Ліла Браўн пры гэтым выдатна выканала ролю маленькай Ф'юрыёсы і Крыс Хемсворт у ролі дэспатычнага вар'ята Дэментуса. Па дынаміцы прыквел крыху саступае дарозе лютасці, але таксама вельмі эмацыянальны і драйвовы. Прэтэндэнты. Яшчэ адзін фільм, які мусіў выйсці ў 23-м – «Прэтэндэнты» ці «Чэлленджеры». У прафесійным тэнісе чэлленджеры – гэта турніры ніжэйшага ўзроўню, дзе сябе могуць праявіць не самыя найлепшыя гульцы. «Прэтэндэнты» – гэта спартыўная драма пра 2 тэнісістаў. Яны пачыналі разам у парным разрадзе ў 12 гадоў, але разышліся, калі закахаліся ў адну дзяўчыну. Дзяўчына, якую іграе Зендая, таксама тэнісістка і вельмі паспяховая. Здавалася б, тыповы любоўны трохвугольнік, але Гуаданіна здолеў надаць свежасці збітаму сюжэту. Заўсёды прысутнічае нейкая нявызначанасць і недаказанасць, у тым ліку аб тым, хто ў гэтым трохвугольніку каму падабаецца. Тут героі звычайна не кажуць пра свае пачуцці адкрыта. Можна толькі здагадацца па доўгіх поглядах, жэстах, усмешках. На працягу ўсяго фільма мы як за тым тэнісным мячом сочым то за сучаснымі падзеямі, то за флэшбэкамі да мінулых падзей. А самыя напружаныя сцэны падсвечваюцца яркай электроннай музыкай, што надае яшчэ больш дынамічнасці. Агулам «Прэтэндэнты» – гэта рамантычная драма, ад якой не трэба чакаць нейкай грунтоўнай маралі. Прыгожая, нестандартная экранізаваная гісторыя.
Паўстанне штатаў. Назва можа крыху ўвесці ўзман. Фільм няшмат распавядае пра само паўстанне, яго мэты ці герояў. Бо галоўныя героі фільма – гэта ваенныя фатографы з рознымі ўзроўнямі прафесійнага досведу. Па сюжэту фільма ў Злучаных Штатах Амерыкі пачалася грамадзянская вайна паміж аўтарытарнай уладай і сепаратыстамі. Пара фатографаў, якія асвятляюць падзеі ў Нью-Йорку, вырашылі паехаць у эпіцэнтр – Вашынгтон, дзе адбываюцца самыя жорсткія баі. Галоўную ролю выдатна выканала Кірстен Данст, а ролю яе сябра-фатографа – Вагнер Моура, якога вы можаце памятаць па ролі Пабло Эскабара ў серыяле «Нарка». Прыемна было пабачыць Джэсі Племанса ў звыклым для яго амплуа. Цікава, што далучыўся да саставу ён выпадкова. За пару дзён да здымак гэтай сцэны запланаваны акцёр не змог удзельнічаць. Таму Кірстен Данст парэкамендавала рэжысёру свайго мужа Джэсі. Агулам было цікава паглядзець на працу ваеннага фатографа знутры. Аднак фільм не самы рэалістычны і нават шаблонны. Канцоўку можна прадказаць з самага пачатку. Таксама трэба разумець, што ў фільме багата сцэн гвалту, катавання і забойства, на што даволі цяжка глядзець, асабліва ў святле цяперашніх рэалій. Каралеўства планеты Малпаў. Каралеўства планеты Малпаў працягвае франшызу пра канфлікт паміж людзьмі і разумнымі малпамі. Дзеянне фільма разгортваецца праз некаторы час пасля падзей папярэдняй часткі. Малпы працягваюць будаваць сваю цывілізацыю ў свеце, які ўсё больш аддаляецца ад чалавецтва. Сюжэт фокусіруецца на ўнутраных і знешніх канфліктах у новым каралеўстве малпаў, а таксама на спробах людзей аднавіць сваю ўладу. Водгукі змешаныя, але ў асноўным пазітыўныя. Выдзяляецца высокая якасць візуальных эфектаў і глыбокая праца акцёраў, асабліва ў ролях малпаў, дзе выкарыстоўваецца сучасная тэхналогія захопу руху. Таксама хваляць сцэнарый за развіццё тэму, знятых у папярэдніх частках франшызы і за новыя цікавыя павароты сюжэту. Атрымаўся годны працяг франшызы, які прапануе гледачам і крытыкам багаты і захапляльны свет, у якім тэмы ўлады, цывілізацыі і чалавечнасці раскрываюцца праз прызму гісторыі пра малпаў. Каскадзёр. Яшчэ адна доўгачаканая стужка гэтага года – фільм «Каскадзёр» з Раянам Гослінгам і Эмілі Блант. Па сюжэту галівудскі каскадзёр Кольт Сіверс працуе дублёрам сусветна вядомай зоркі баевікоў. Але аднойчы ён ламае спіну падчас няўдалага трука. Ён вымушаны пакінуць і сваю кар'еру, і сваю дзяўчыну, аператарку Джодзі. Праз нейкі час з ім звязваецца прадзюсарка і просіць яго выратаваць фільм, бо той самы зорны акцёр загадкава знік. Фільм «Каскадзёр» на самай справе з'яўляецца рэмэйкам аднайменнага амерыканскага серыяла 80-х. Сюжэт амаль такі ж. Галоўны герой працуе дублёрам, але ў вольны час падпрацоўвае кілерам. Больш за тое, фільм «Метал Шторм», які здымаюць па сюжэту фільма, таксама існуе ў рэальнасці. Ён быў зняты ў 83-м годзе пад назвай «Метал Шторм. Крах Джарэд Сіна» і атрымаў рэйтынг 3,9 на IMDb. У новым «Каскадзёры» з трукамі напраўду выдатна папрацавалі. Пабілі міравы рэкорд па колькасці пераваротаў машыны, а ў Гослінга было ажно 4 дублёры. І нягледзячы на тое, што ён баіцца вышыні, Гослінг змог прыгнуць з 45 метраў у першай сцэне фільма. Фільм атрымаўся дынамічны, шмат якасна знятых эфектных трукаў, прысутнейшая рамантычная лінія, хаця і даволі просты па драматургіі. Кіно хутчэй на адзін раз, таму раю глядзець яго адразу па-беларуску. Тым больш, што такая магчымасць ужо ёсць. У шматгалосай беларускай агучцы удзельнічалі Вальс, Лілітлу, Жужаль, Вожык, Плістачка, Арцём, Атрута, Тоя, Камбэх, Рудзі і Міхась. У раннім доступе глядзець можна на кінакіпе, але цягам пары тыдняў з'явіцца і ў вольным доступе. Найміт. Найміт даволі падобны на каскадзёра па вайбу і структуры. Глен Пауэлл іграе універсітэцкага прафесара псіхалогіі і філасофіі з вельмі цікавай падпрацоўкай. Ён дапамагае паліцыі, як наёмны забойца пад прыкрыццём. Для яго гэта з'яўляецца свайго роду даследаваннем людзей. Яму падабаецца аналізаваць сваіх кліентаў і падстройвацца пад спецыфічныя патрэбы кожнага, каб убіцца ў іх ласку. І вось аднойчы ягонымі паслугамі хоча скарыстацца жанчына, што вырашыла забіць свайго аб'юзіўнага мужа. І ўсё пачынае ісці не па плану. Не раю судзіць аб гэтым фільме па трэйлеру. Там Найміт здаецца плоскай павярхоўнай камедыяй. Аднак не такі ён і просты. Нягледзячы на тое, што гэта чорная камедыя з пераапрананнямі і парыкамі, у ёй падымаюцца тэмы маралі і развагі на тэму, ці можа чалавек змяніцца. Таксама адзначу, што фільм не зацягнуты, кожная сцэна апраўданая і падзеі пачынаюцца адразу ж з першых хвілін. Што даволі цікава, фільм заснаваны на сапраўдных падзеях.
На жаль, іх герой памёр, пакуль ішлі здымкі, і рэзультат так і не пабачыў. Але рэжысёр кансультаваўся з ім у пачатку здымак. Сапраўдны Гэри Джонсон працаваў на паліцыю Х'юстана як найміт пад прыкрыццём у 80-х. Большая частка астатняга сюжэту – выдумка. У яго ніколі не было адносін з заказчыкамі. І, каб пазбегнуць спойлераў, скажу, што развязкі з калегам у рэальнасці таксама не было. Міністэрства неджэнтльменскай вайны. Фільм распавядае пра групу брытанскіх салдат, якія вядуць сакрэтныя аперацыі супраць нямецкіх сіл падчас Другой сусветнай вайны, заснаваны між тым на сапраўдных падзеях і сапраўдных людзях. Вядома, не без мастацкай вольнасці. Галоўную ролю кіраўніка гэтай групы выконвае Генры Кевіл. Як і заяўлена ў назве, у складзе гэтай групы ёсць розныя нестандартныя і не зусім джэнтльменскія персанажы. Па атмасферы фільм падобны да іншага небясслаўнага фільма Гая Рычы, пры гэтым застаючыся вельмі антынацысцкім. Мы бачым шмат боек і тыповую для Рычы дынаміку. Аднак стужцы не хапае глыбіні сюжэта, прапрацоўкі герояў і гістарычнай дакладнасці. Каб дадаць рэалістычнасці, большасць экшн-сцэн была знятая з выкарыстаннем сапраўдных трукаў і мінімумам камп'ютарнай графікі. Генры Кевіл нават прайшоў сур'ёзную падрыхтоўку для выканання фізічна складаных сцэн. Агулам чарговая цікавая стужка ад Гая Рычы. Харызматычныя хлопцы і дзяўчаты весела бавяць час з забойкамі, масавымі забойствамі і падманам. Манкі Мэн. Фільм Дэва Патэля з ім жа ў галоўнай ролі. Індыйскі крымінальны баявік, у аснове якога ляжыць старажытная легенда пра Ханумана. Ён нагадвае сумесь мільянера з трушчобаў і Джона Уіка. Галоўны герой тут таксама добры, разумны і справядлівы хлопец з жахлівай траўмай дзяцінства, які жадае помсты і ратаваць птушак з залатых клетак. Але гэты фільм пісаў і рэжысіраваў сам Патэль, і здымаў ён як у апошні раз. Нас чакае 2 гадзіны крывавых боек, індыйскага каларыту, жартаў пра Джона Уіка і помсты за сваякоў. Дарэчы, падчас здымак безлічы боек Патэль атрымаў шмат траўм. Ён зламаў руку, 2 пальцы на назе, атрымаў вывіх пляча і заражэнне вока. Здымкі пачаліся яшчэ ў 2020 годзе, але былі прыпыненыя з-за каранавіруса і працягнуліся толькі ў 2021. Бюджэт быў урэзаны, таму некаторыя кавалкі давялося здымаць на GoPro ды iPhone. З большым бюджэтам здымалі б, вядома, на Android. Глядзець было сапраўды цікава. Часам боек здаецца занадта шмат, але яны разбаўленыя атмасфернай гісторыяй. Калі шукаеце крывавы баявік на вечар, адназначна рэкамендую паглядзець. На гэтым усё, што выйшла ў першай палове года. У другой палове чакаецца яшчэ некалькі гучных стужак. 12 ліпеня выйдзе фільм «Даўганог» з Майкай Манро і Курткай Бэйна. Прабачце, з Майкай Манро і Нікаласам Кейджам. Хорар акуне нас у розум серыйнага забойцы і агенткі ФБР, што на яго палюе. На Rotten Tomatoes крытыкі ўжо далі стужцы ажно 100%. 26 ліпеня чакаем фільм «Дэдпул і Расамаха», таксама вядомы як «Дэдпул 3», з Раянам Рэйнальдсам, Хью Джэкманам, як заўсёды тонай лаянкі, крутымі бойкамі і чорным гумарам. 9 жніўня выйдзе кіно па папулярнай шалёнай серыі відэагульняў «Borderlands». У акцёрскім складзе ёсць такія гучныя імёны, як Кейт Бланшет, Кевін Харт і Джек Блэк. А сцэнарый напісаў Крэйг Мэйзін, які нядаўна дапамог зрабіць хітом яшчэ адну нашумелую франшызу відэагульняў «Апошнія з нас». Адначасова выйдзе і «Пастка» з Джошам Хартнетам. Бацька вядзе дачку на поп-канцэрт, дзе высвятляецца, што ўсё шоу гэта пастка для серыйнага забойцы. Але праблема для бацькі не ў гэтым, а ў тым, што забойцам з'яўляецца і ён сам. 13 верасня нас чакае «Не кажы зла» з Джеймсам Макэвоем. Фільм пра сямейную пару з дачкой, якія прыязджаюць пагасціць да іншай сям'і і пачынаюць адчуваць усё больш скрытага сэнсу па-за гасціннасцю гаспадароў дома. Трэйлер вельмі інтрыгуе. У кастрычніку нас чакае працяг гісторыі пра Джокера з Хаакінам Феніксам і Лэдзі Гагай. Фільм «Джокер. Вар'яцтва на дваіх» будзе мюзіклам і распавядзе гісторыю кахання ў псіхіятрычнай клініцы Аркхема. 22 лістапада выйдзе працяг «Гладыятара» 2000 года, таксама ад Рыдлі Скотта. Фільм «Гладыятар 2» з Полам Мескалам, Педра Паскалем і Дэнзелам Вашынгтонам распавядзе гісторыю ўжо дарослага Люцыуса, які стаў імператарам. «Валадар пярсцёнкаў. Вайна Рохірамаў» плануецца да выпуску ў снежні. Анімацыйны фільм распавядзе гісторыю караля Рохана амаль за 2 стагоддзі да пачатку арыгінальнай трылогіі.
І 25 снежня павінен выйсці «Носферату» – гатычная гісторыя пра апантанасць паміж маладой жанчынай, што пакутуе ад прывідаў, і жудасным вампірам, што выклікае невымоўны жах. Як бачыце, запланавана шмат хорараў, сіквелаў і працягаў гульнявых і кінасусветаў. У гэты раз мы свядома не казалі пра новае кіно на беларускай мове, бо яго зашмат для аднаго відэа. Тым больш вы прасілі больш кароткі фармат. Таму ў бліжэйшы час чакайце падборку выключна беларускіх стужак гэтага года. Пішыце ў каментарыях, што ў гэтай падборцы было лішняе, а калі спадабалася відэа, пастаўце падабайку і падпішыцеся на канал. Шчыры дзякуй за прагляд і зваротную сувязь. Яшчэ пабачымся!